Сімфонія гаечных ключоў – апошні акорд перад вялікім стартам. Аграрыі даводзяць да ідэалу сваіх сяброў на колах. Александр Кунісік у роднай машыне ведае кожны вінцік. За 2 десятгоддзі працы, прызнаецца механізатар, змянілася літаральна ўсё. Ад касмічных тэхналогій у кабінах да саміх падыходаў да працы. На завершающий его реставрировали шнек, сейчас собираемся. И к завтраму уже планируем быть готовы. С каким настроением собираетесь? С боевым. Гонку мы как бы не устраиваем, а работаем как в обычном режиме, штатном. В прошлом году, может, сколько намолотили у вас? Ну, точно не помню, больше 1000. Около 1200-1300. В этом году больше будет? Будем смотреть. Комбайны все новые, все ухоженные, комбайнеры все опытные. Надеемся на лучшее. У веткаўскім аграсервісе стаўку зрабілі на апераджэнні і да жніва пачалі рыхтавацца загадзя. Камплектуючыя запчасткі закупілі яшчэ ў маі. Сёння лакальная гатоўнасць парку 80%. На лінейцы апошні агрэгат нанесці фінальны глянец і тэхніка гатова да бою за каравай. Создан отряд по ремонту техники, звено, то есть мы готовы ремонтировать в поле сегодня, закуплены тоже запчасти. С комбайнерами у нас полный комплект, есть помощники у каждого комбайнера сегодня. У нас сегодня все опытные механизаторы, молодежь как бы есть, но в этом году мы не привлекаем, работала в том году. Пакуль на мехдварах зварочваюць гайкі, адказныя аграрыі ў палях увесь светлавы дзень. Сёння пад кантролем літаральна кожны колас. Стартавую адмашку на веткаўшчыне гатовы прыняць азімы ячмень. Менавіта гэтая культура першай пойдзе пад нажы камбайнаў. Плошчы сур'ёзныя, напоўненую спеласцю збажыну, трэба будзе аператыўна без страт сабраць амаль з 2000 гектараў. На сегодняшний день из 33 комбайнов в строю 28, осталось 5 комбайнов, которые находятся в ремонте. Я думаю, что в ближайшие дни мы их отремонтируем. Также проработан вопрос по кадровому составу на все комбайны, закрывается потребность на 100%. На сегодняшний день проработан вопрос по пожарному прикрытию всех созданных отрядов в районе и, конечно, по отвозке зерна уже непосредственно от комбайнов. Гатоўнасцю аграрнай галіны да жніва напярэдадні цікавіўся кіраўнік дзяржавы падчас даклада прэм'ер-міністра. Патрабаванні прэзідэнта нязменныя, усе камбайны павінны быць гатовыя до выхода в поле. Готовность комбайна на сегодняшний момент составляет 86%. Задача председателя облсполкома поставлена выйти на 100%. Поэтому будем подтягивать. В настоящий момент готово 829 комбайнов из 967 единиц. В первом декаде июля будет выполнено. Агульныя стаўкі на сезон 2026 высокія. У планах аграрыяў Гомельскай вобласці ўзяць планку прыкладна ў 1 мільён 100 тысяч тонн збожжавых каласавых культур. Яшчэ каля 100 тысяч тонн у агульную скарбонку павінен прынесці рапс. Азімы клін традыцыйна прыме на сябе першы удар жніва. Гэтыя каласы ўжо наліліся золатам і амаль гатовыя да малацьбы. Аграрыі зрабілі ўсё, каб тэхніка не падвяла ў самы адказны момант. Справа засталася за малым – дачакацца ідэальнага моманту і даць афіцыйны старт уборачнай кампаніі 2026. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».